Наконец-то! 1000 чертей тебе в стабильную задницу! Докладывай! Товарищ капитан, боцман Мясникович по вашему приказанию прибыл. Это хорошо! Тогда свистать всех наверх! И смотри, чтоб поддавали все до единого швартовые! Иначе будешь не боцманом, а юнгой! Ho-ho-ho. Вітаем! У эфіры дэтэктыўнае агенцтва «Эксперт» і яго супрацоўнікі. Інспектор Даша Зялінская і аператыўны агент Крумкач Мінскі, які вельмі няўважліва ставіцца да нашых кліентаў. Даша, з чаго ты так вырашыла? З таго, што ты ледзьве не наступіў на нашага гостя. Вы не подскажете, як пройсці ў агентство «Эксперт»? Ух ты, сапраўдны ліліпут! Няўжо гэта магчыма? Зразумела, магчыма. Тым больш, што сёння гадавіна з дня народзінаў Джонатана Свіфта, аўтара кнігі пра неверагодныя прыгоды Лемюэля Гулівера. Чытаў? Пра ліліпутаў, веліканаў. Дык наш новы кліент ліліпут? Круто! І не кажы. Так што рыхтуйся. Нас чакае загадкавая справа і захапляльнае падарожжа, падчас якога мы высветлім, ці разарвуць кантракт з рэктарам Лукашенка за тое, што студэнты ягонага ВНУ не пайшлі на выбары. На які дзень, паводле старога запавету, Бог стварыў крызіс на Донбасе? І чаму газету «Савецкая Беларусія» пачнуць друкаваць на падгузніках? Такім чынам, шановны, распавядзіце, што прывяло вас у нашае дэтэктыўнае агенцтва. Нам патрэбная дапамога. Да нас у Ліліпутію прыйшоў чалавек-нага. Ратуйце! Чалавек-нага? Даша, можа, ён хацеў сказаць чалавек-гара? Нага. Цяпер усе СМІ толькі і кажуць, што пра адну нагу. Вось паслухай. Гаранту сделали операцию на коленном суставе. Об этом заявила его пресс-секретарь. По ее словам, причиной операции стала спортивная травма, полученная во время одной из тренировок по хоккею. В настоящее время Гарант чувствует себя удовлетворительно и свои обязанности выполняет в полном объеме. Жах! Я заінтрыгаваны. Чым же ты заінтрыгаваны? У нас жа на носе Новы год. А Гарант же на Новы год абавязкова праводзіць калядны хакейны турнір. То бок ты думаеш, што з-за траўмы Гаранта турнір адменяць і нарэшце падаткаплацельшчыкі не будуць плаціць за нікому непатрэбнае мерапрыемства? Ну так. Разагнаўся. Думаю, дзеля таго, каб паганяць шайбу, наш інвалід прыдумае новыя правілы па хакеі. Вось-вось. Ён і ў нас таксама кожны дзень новыя правілы выдумляе. Хакей па новых правілах? І што ж гэта будзе за спаборніцтва? Гэта складанае пытанне. Тут без эксперта не абысціся. Без драздаката? Зразумела, ён жа з драздоў. А значыць, пра іхні хакей атрымлівае самую дасканалую інфармацыю. Гей, эксперт шайбануты! Давай ужо, мяўкай сваю аналітыку. Шайбы з клюшкамі аматар, наш калгасны старшыня. Хай жа ведае дыктатар, хутка скончыцца гульня. Мяу, зразумеў, не дурань, пачынаю аналізаваць канструктыўна. Наш Гарант непобедим, хоккеист номер 1. Он себе суставы вправит, а всех нас болеть заставит. Аднак давай лепш вернемся да справы. Скажыце, што у вас там здарылася ў Ліліпуці з-за гэтага чалавека нагі? У нас там такое
адбываецца. Гэтага словамі не перадаць. Лепш уключыце выпуск лилипутскага Первого каналу. Внимание! В эфире Первый канал Лилипутского ТВ. Сегодня Гарант выступил с инициативой референдума, на который вынесено два предложения. Первое – придать русскому языку статус государственного в Лилипутии. И второе – создать российско-лилипутское союзное государство. Как человек, который никогда не прятался за спинами лилипутов, могу сказать только одно. Мы, танки НАТО, через Лилипутию на Москву все равно не пропустим. Лучше я буду в лилипутских окопах гнить. Ну, жах. А я про што? Вядома жах, калі ласка. Выратуйте нас ад чалавека нагі. Інакш катастрофа. Катастрофа? Чалавек-нага хоча будаваць у Лилипутии лилипутска-кітайскі тэхналагічны парк. Жах. Ну, тады вас дакладна трэба выратаваць. Збірайся, адпраўляемся ў квітнеючую Лилипутию. Даша, да ты что, с глузду съехала? Той Александр Григорьевич Гулливеренко нас же одразу арыштуе. А мы зробім выгляд, што мы таксама сталі ахвярамі стыхіі і нас таксама выкінула на бераг Лилипутии. И нам поверить? Ну, нам натуральна не повераць. А вось да Робінзона Круза і яго сябра Пятніцы пытанняў не будзе. Так што грыміруйся, мой верны Пятніца. Працуем пад прыкрыццём. Ой, Даша, где гэта мы? Ясна дзе? У сталіцы Лилипутии, Нильтенда. А ну стоять, мля! Дык і так застаім. А што здарылася? У нас облава на дармоедов. Вы, мля, арестованы. Хе-хе, гляджу, у Лилипутии отбывается тая ж самая песня, что и у нас. Улады паўсюль шукаюць дармоедаў. Ну, самі паглядзіце, якія ж мы дармоеды. Тогда вы обвиняетесь в участии в восстании Калиновского. Чаго? Даша, што ён вярзе? Ну, ты ж сам казаў, тут усё як у нас. Лилипутскі АМАП па загадзе Гулливеренка пераняў практыку беларускіх ментаў. Грамадскага актывіста Александра Меха выклікаюць у Кобрынскі аддзел міліцыі. Як паведаміў па тэлефоне участковы лейтенант Анатоль Тарасюк, на яго заведзеная адміністратыўная справа як на ўдзельніка паўстання. Відаць, гэта звязана з акцыяй, якая адбылася ў Кобрыне 26 кастрычніка і была прысвечаная гадавіне паўстання Каліноўскага. Вось дык прикол. Няўжо паўстанне Каліноўскага яшчэ працягваецца? Ну, а што ты хацеў? Думаю, каб атрымаць узнагароды, яны скажуць, што апазіцыя прымала ўдзел не толькі ў паўстанні Каліноўскага, а яшчэ і ў паўстанні Спартака. А ў доказ і карціны намалююць пра гэта. А теперь мы переходим в зал славы МВД, где представлена славная история борьбы наших органов с разного рода отморозками, участвующими в восстаниях. Перед нами полотно, на котором правоохранительные органы привлекают к ответственности оппозиционеров, участников восстания Спартака. Приблизившись к шедевру, мы словно слышим диалог персонажей картины. Значит, мля, за исправление нужды в публичном месте 10 суток на окрестина. Ты с кем, римский прихвостень, разговариваешь? Не видишь, перед тобой Спартак. Спартак, мля? Команда? Тогда не на 10 суток, а на 15. Это еще почему? А потому что моя любимая команда не Спартак, а равняйсь смирно.
Что тут происходит? Товарищ главнокомандующий, пойманы, мля, 2 дармоеда. Ды ніякія мы не дармаеды. Я Робінзон Круза, а гэта Пятніца. Мы такія ж літаратурныя персонажи, як і вы. Робинзон Крузо? Читал. Ну, не то, что читал, так, просматривал. Это ж тот самый, который 24 года прожил на необитаемом острове без зарплаты. Это ж то, что нам надо. Зови идеологов, пусть это дело раскручивают. Ды што, у Ліліпуці таксама ёсць афіцыйная ідэалогія? Ну ты даешь. Усе ж ведаюць, што адпаведна кніжцы Свіфта у Ліліпуці уладу захапіла партыя тупаканечнікаў. Яе сябры разбивали яйки с тупого конца. Эта партия запрещена уже, чтоб с яйцами не возникли перебои, как всегда. Дык якая ж у Ліліпуці может быть идеология, коли у ёй нема официальной партии? Есть такая партия. Она называется Общественная организация Лилипутская Русь. Ліліпуцкая Русь? Навошта яна вам? А чтоб воспитывать молодежь в духе идей стабильности и отказа от идеологии стяжательства в виде зарплаты. Вы, я гляджу, импортовали у Ліліпуці забабоны белорусских идеологов. А как же? Ну, Коротьков, озвучь базисные принципы. 2015 год – год молодежи. А значит, слово «молодежь» уже сегодня должно быть ключевым в работе каждого идеолога. Например, редактор газеты обязательно должен включать в планирование тем номера материалы для детей и юношества, поскольку невозможно сохранить на протяжении десятилетий тираж, если не растить своего читателя с детского сада и школы. Ух ты! Редактор газеты павінен ставіць матэрыялы для дзяцей? Дык што, Саўбелка пачне друкаваць казкі? Ну ты даешь. А что ж яна, по-твоему, зараз друкуе? Ты что, не ведаешь яе галоўнага рэдактара Якубовича? Ён же и ёсць вялікі казачнік, тётка Паша. Здравствуйте, дорогие мальчики и девочки. В эфире программа «Стабильной ночи, малыши». Ее ведущая я, тетка Паша. Сегодня я расскажу вам сказку, а помогут мне в этом мои маленькие друзья. Чарка и шкварка. А что за сказку вы нам сегодня расповедите? Не расскажу, а прочитаю. Теперь в Совбелке, как и во всех взрослых изданиях, будет рубрика для детей про идеологию. А как известно, дети любят сказки. Казки про идеологию? Ух ты! И як будут починаться такие казки? В некотором царстве, в некотором государстве жила идеология? Почакай, дык что, у нас уже царство? И кто ж у таким выпадку цар? Ага! И еще, тетка Паша, а сыны у нашего цара есть? И коли ёсць, то тады двое разумных, а третий дурань? Стоп! Молчать! На этом наша программа закончена. Стабильной ночи! Это еще что за отморозки? Падаецца, гэта вайна. Война? А вы что, забылись? Ліліпутія ж вяла войну с королевством Блефуску. Напэўна, гэта наближается флот противника. Значит так, вы тут героически сопротивляетесь, а я немедленно отправляюсь за помощью в Москву. Вы думаете, Путин вам допоможет? Конечно! Все же знают, что Лилипут – это тот же русский, только со знаком качества. А Путин так вообще Лилипутин. Боюся, ВВП нават не прыме нашага гаранта. Чаму? Яны ж саюзнікі. Ну, як бы табе так растлумачыць? Несур'ёзна для Бога размаўляць з нейкім там чалавечышкам.
Пачакай, пры чым тут Бог да Пуціна? А сам послухай. Былы прэзідэнт СССР Михаил Горбачёў лічыць, што прэзідэнт Расіі Владимир Путін захварэў празмернай самаўпэўненасцю і лічыць сябе Богам. Ой, свят. Путін іжэ есі на небесех. Дык як жа цяпер гарант будзе вымальваць у ВВП крэдыты? Можа, для гэтага спецыяльны храм спатрэбіцца, а? Я думаю, пра тэалагічны фармат расійска-беларускіх адносін лепш распавядзе наш эксперт па палітыках-ліліпутах Александр Добровольскі. Китайская мудрость у тым, што калі абезьяна забіраецца на дрэва, то чым вышэй она забіраецца, тым лепш відаць яе зад. Я памятаю, як берасцейскі губернатор Сумар калісьці сказаў, што вы немножко выше Бога, Александр Григорьевич. Но я думаю, што яны, можа, і не Богам себе адчуваюць і Лукашенко, і Путін, але выратавальнікамі нацыі, то дакладна. Яны весь час кажуць, што вось, краіна ішла да прорвы нейкай, мы там спынілі, мы абараняемся ад усіх. Я думаю, што тут трэба такім людзям нагадаць, што мы людзі, істоты, якія не ўсё могуць. А я думаю, што сапраўды тыя людзі, хто думаюць, пачынаюць разумець, што штосьці не так. Ну, як жа так можна 10, 15, 20 гадоў і яшчэ хочацца? Вось няўжо нельга спыніцца? З другого боку, давайте паглядзім. Гэтыя людзі столькі ва ўладзе, што ўжо вырасла цэлае пакаленне маладых людзей, якія нічога іншага не бачылі. І я ўзгадваю такую вось паўночную Карею, дзе людзі не бачылі нармальнага жыцця, дзе людзі жывуць як у канцэнтрацыйным лагеры, хтосьці гэта разумее, а хтосьці гэта нават і не разумее, таму што прамываюцца мазгі. В гэтым праблема. І праблема такая, што людзі прывучаюцца не адказваць за сябе, а да таго, што ўлада за іх адказвае, дзяржава за іх адказвае. Яны наогул не лічаць сябе адказнымі ні за сябе, ні за дзяржаву, ні за сваю сям'ю, увесь час чакаюць, што ім хтосьці штосьці дасць. І калі вось параўнаць краіны, якія паказалі высокія тэмпы развіцця, то гэтыя высокія тэмпы развіцця, ну, такія, як, напрыклад, Японія, Германія, у іх там такіх карысных выкапняў, там энерганосьбітаў вялікіх няма. Галоўнае багацце ў іх людзі і ініцыятыва людзей. А калі хтосьці хоча захаваць стабільнасць сваёй улады, то гэтая ўлада заўсёды падаўляе ініцыятыву. І вось супярэчнасць, развіццё гэтай ініцыятывы людзей, а наша ўлада аснавана на падаўленні гэтай ініцыятывы. Вось стабільнасць такая. Стабільнасць азначае толькі тое, што стабільна застаецца адна асоба пры ўладзе. Вось гэта стабільнасць гарантаваная, таму што выкасілі ўсё поле, дзе толькі маглі. Вось вырас там прэм'ер-міністр, выкінуць яго, новы прэм'ер-міністр, ну, ўжо на пенсію пара і гэтак далей, ну, каб нікога не было. Вось гэта стабільнасць ёсць. Гэта нейкая ілюзія стабільнасці ў дзяржаве, але праблема ў тым, што любая змена ўлады ператвараецца ў трагедыю у такой дзяржаве. Бо чалавек аддаць уладу не можа, нікому не давярае, нікому не можа сказаць, што ну ты давай, можа быць, ну калі не вы давайце там хтосьці лепшага выберам, то хоць ты давай. Нема даверу. Вось яны столькі натварылі за сваё жыццё, што прыйдзецца адказваць, яны гэта разумеюць, уладу аддаць не хочуць. Это значыць, будзе трагедыя. Вось трэба чакаць гэтую трагедыю. Ці паспрабаваць эту ўладу змяніць, пакуль гэтай трагедыі не адбылося. Даша, а табе не падаецца, што наш Гуліверэнка проста збег перад наступам ворага? Падаецца так. Атрымліваецца, мы выратавалі ліліпутаў ад кітайскага тэхналагічнага парку. Ура! Чамусьці дэдукцыя падказвае мне, што гэта яшчэ не фінал. Ой, гэта яшчэ хто? Гэта вы, дэтэктывы з эксперту? Падаецца, гэта іншы герой твора Свіфту, велікан. Так, мы дэтэктывы з эксперту! Я прыбыў з Пробдзінгнега.
краіны веліканаў. Патрэбна ваша дапамога. Дапамога? Няўжо гарант дабраўся і да вас? Хутка! Так, усё зразумела. Давядзецца адправіцца яшчэ і ў краіну веліканаў. Ад чаго іх будзем ратаваць? А вось для вызначэння аператыўнай сітуацыі паглядзім свежы выпуск навінаў Першага каналу Бродзінгнегу. Внимание! В эфире Первый канал телевидения Бродзингнега. Последние новости. Вчера Гарант совершил рабочую инспекцию по своему письменному столу и обнаружил там 2 крошки хлеба и пятно от чернил. Лидер остался недоволен качеством хлебной продукции и халатностью при обращении с письменными принадлежностями. Нельзя ж расслабляться ни на минуту. В ближайшее время я совершу поход в дальний угол стола, и если там царит такая же бесхозяйственность, то пускай Мясникович пинает сам на себя. Я отправлю его в отставку. Никому не позволено нарушать права трудящихся Бродзингнега. Пока я гарант, я простых великанов в обиду не дам. Зарубите это себе на носу. Ну вось. Даша, дзе гэта мы? Ой, кніжкі трэба чытаць, калега. Мы на абедзенным стале кіраўніка краіны веліканаў. Паводле Свифту Гулливер шмат часу бавіў тут. А, Робинзон! Ну что? Кто был прав? Вы про что? Как про что? Про модернизацию? Посмотрите, это ж те самые гигантские арбузы, про которые я говорил, когда летом требовал, чтобы их выращивали по всей Беларуси. Але ж яны не беларускія. Сейчас будут белорусские. Мясникович, Я здесь. немедленно поставить на арбузе штамп «Сделано в Беларуси» и продавать в Россию. И готовьте министру к селекторному совещанию. Буду их учить. Вы што, выкладчык? Бяры вышэй. Наш гарант вырашыў стаць рэктарам ВНУ. Гарант считает для себя возможным заняться преподавательской деятельностью после завершения карьеры на посту президента Беларуси. Для меня самая лучшая должность – это ректор вуза. И я был бы не против быть преподавателем. Вот закончу свою карьеру, если здоровье будет, я пойду преподавателем и с удовольствием буду преподавать. Слухай, а што ён збіраецца выкладаць? А вось наконт пытання, які прадмет здольны выкладаць гарант, у сеціве ўжо тыдзень не сціхаюць дыскуссии. Теперь доказательством теорем будет считаться фраза «Да я вам честно говорю». Он будет читать курс лекций «Миллион способов, как за 20 лет развалить страну». Интересно, а в ВУЗе у него будет такой же штат охраны? Если да, то преподавать придется только им. Студентам места уже не хватит. Препод по предмету «Практическая диктатура». Прекратите агитацию! Не мешайте мне поднимать жизненный уровень великанов! І як же вы збіраецеся яго ўздымаць? Очень просто. Для начала мне нужна новая резиденция. Мясникович! Что ты мне подсовываешь? Это ж какая-то клетка. Адразу відаць, што вы ніколі не чыталі Свифта. Гулівер жа ў краіне веліканаў быў для мясцовых проста цацкай. І таму усе ягоныя рэзідэнцыі таксама былі цацачныя. Это жесточайший непорядок. Так, нужно срочно искать новую страну, жители которой способны строить нормальные резиденции. Я слышал, что у Свифта была еще описана страна, где живут кони. Вы про краіну гуінгмаў? Во эти гуингмы
пускай и работают как кони, чтоб реализовать задачи пятилетки по строительству моей новой резиденции. Бедные кони. Няўжо і іх чакае мадэрнізацыя? Супакойся. Гуінгмы паводле Свіфта былі вельмі разумныя істоты. А разумныя ж істоты гаранту не патрэбныя. Яму патрэбныя еху. А хто такія еху? А так у Свіфта называліся людзі, якія страцілі годнасць, і абавязак якіх заключаўся ў тым, каб лізаць зад свайго гаспадара. Дык атрымліваецца, што еху – гэта нашыя чыноўнікі. Ну, а я пра што кажу? Так вы и есть Гуингмы? Что-то вы не похожи на коней. Мы не Гуингмы, мы Еху. Ехануться и не жить. Ха, снова неудача. Поплыву дальше. А можно мы хоть лизнем вас на дорожку? Лизнете? Ну тогда останусь. Вы хоть на коней и не похожи, но за баранов сойдете в самый раз. Будем разводить мраморную вертикальную баранину. Я на эти должности вас назначал. Я из кресла в кресло вас перемещал. Ну и в результате из барана в стаде я сделал вертикаль. Да-да! О, Гарант! Любимый наш хозяин! Слишком много я вас наплатил. Разобрался с вами быстро, Сталин. Я вас предупредил. Жесточайше! Я вас конструктивно буду наклонять. Будете передо мною трепетать. Мы всегда готовы наклониться снова. Мы любим вашу власть. А ты, Чархинец, напишешь мои конструктивные похождения. Там, где я нахожу страну, в которой меня переизбирают гарантом до конца жизни. А жителей страны сделать великанами или лилипутами? Вот тут давай без экспериментов. Пусть остаются белорусами. Весь бардак чиновники создали. Я сейчас обрежу им оклад. Почему меня все обвиняют? Ведь я не виноват. Конечно, не вы. Это все из-за Мясниковича. Даша, дык што, не дапамог гаранту Свіфт? Зразумела, што не. Свіфт жа быў сатырыкам і з дапамогай вобразаў ліліпутаў або веліканаў смяяўся з заганаў на сваёй радзіме. А гаранту патрэбныя не сатырыкі, а казачнікі. Навошта яму казачнікі? Ну, трэба ж нешта паабяцаць выбаршчыкам на прэзідэнцкіх выбарах увосень. А зрабіць гэта ён можа хіба толькі з дапамогаю новых казак. Кто там? Адчыніце, калі ласка, гэта я, стабільны калабок. І за мной гоніцца канструктыўны Кашчэй бессмяротны. Вось чуеш? Гэта наша новая справа. Аднак зоймемся мы ёю ў наступным выпуску. А пакуль што развітваемся. Эксперт з вамі.